Аўтар праекта Сяржук Мядзведзеў накіраваўся па мясцінах Язэпа Драздовіча, дзе ў адной з хат вёскі Мядзведзева знайшоў зрэзаную з падрамніка карціну, пацёртую фотастужку і стос нататак, якія маглі належаць Язэпу Драздовічу, што з'явілася б сапраўднай сенсацыяй, так гучыць легенда стварэння выставы «Новая зямля». Драздович выбітны на мастацкай глебе. Для мяне якраз кропка сутыкнення лёсу, творчых задумаў, і ўсёй гэтай касмічнай тэматыкі Драздовіча апынулася вельмі арганічным, пераплецена з ідэяй гэтай канцэптам новай зямлі коласа. Надрукаваўшы фотаздымкі з тых негатываў, Сяржук убачыў рэальныя краявіды, якія адлюстраваны на марсіянскіх карцінах Язэпа Драздовіча. Сярод нататак планы палёту на Марс, схема будовы касмічнага карабля і мяшэчак з нейкай чырвонай зямлёй. Гэта азначала б, што мастак пісаў Марс з натуры. Усё, што тут ёсць, яно гіпатэтычна, нават практычна яно магло быць. То есть я абсалютна перакананы, што дзесьці мы можам яшчэ знайсці нейкія рэшткі са спадчыны Драздовіча, якія не былі адшуканы у нейкіх разваленых, закінутых дамах. Наконт стужкі гэта пытанне, канешне, но тое, што там дзесьці карціны ягоныя ляжаць, ягоныя нейкія нататкі, дываны маляваныя, гэта, я больш чым упэўнены, што дагэтуль дзесьці штосьці ёсць. На жаль, гэта экспазіцыя створана ўсяго толькі ў жанры макюментары, і падчас яе нават гучаць марсіянскія вятры. А псеўдакарціна Драздовіча напісана мастачкай Лізай Лянкевіч. Аднак аўтары праекта спадзяюцца, што гэта паспрыяе пошукам страчанай спадчыны Драздовіча, і нас яшчэ чакаюць сапраўдныя адкрыцці.